Увага! Вас вітае народны ансамбль народнай песні «Ярыца». Дазвольце вас павітаць ды сябе паказаць. Склалася ў нас такая традыцыя не раз у год, а раз у квартал ладзіць наш жаночы сход, на якім мы вырашаем самыя розныя тэмы, якія нас цікавяць і хвалююць. А вам вельмі сёння пашанцавала, бо вы разам з намі. І мы вам гаворым: добрый дзень, людзі! Добрый день, люди, добрый день в хату. Будьте здоровы, живите богато. Мы, белорусы, ширым застольем вас устракаем с хлебом и солью. Мы, белорусы, ширым застольем вас устракаем с хлебом и солью. Добрый день свату, добрый суседу, к нам прихилися и с нами поснедай. На Беларуси так повелося, век добра елась, добра пилося. Добрый день, тата, добрый день, мати, мы в Беларуси, як в родной хате, где б мы ни были, близко, далеко, чуем спрадвеку буслины клёкот. Где б мы ни были, близко, далеко, чуем спрадвеку буслины клёкот. Добрый день, люди, белые росы, а у белорусочек белые косы. Нам, белорусам, вольная воля под чистым небом в широким поле. Нам, белорусам, вольная воля под чистым небом в широким поле. Ой, дзяўчаты, я такую цікавую тэму выбрала. Можна гаварыць і гаварыць пра яе. Мабыць, пра шопінг. Ай, не пра шопінг. Не, то можа, пра надвор'е. Да не пра надвор'е. Пра суседзей? І не пра суседзей. Дзяўчаты, пра мужчын. А дакладней сказаць, пра нашы з імі узаемаадносіны. От, хлопцы, наша Таццяна тэму такую падцяжную выбрала. Цераз тыдзень не разыйдуцца. А ну, Василь, скажи, что ты там шепчешь? Не шепчешь? Я кажу, цікава, якога ты сабе мужа выбрала, вось. Ну як якога, Василь? Ты ж на сябе паглядзі. Высокага, прыгожага, статнага. Але яшчэ хочацца, каб ва ўсім мяне слухаў і на руках насіў. Захацела. А чаго вы смяецеся? От, а чаго смяецеся? У нас, між іншым, старыя людзі кажуць так: добра смяецца той, хто смяецца апошнім. Ой, пойду я по подвірку, пощитаю курей. Ой, щоб же мені чоловік до мої натури. Ой, щоб же мені чоловік до мої натури. Щоб горілки він не пив, табаку не нюхав, чужих жонок не любив, одну мене слухав, чужих жонок не любив, одну мене слухав. Ой, пошла я до куми, Стала под оконцем, сидить милий за столом. Прийшла додому. Притворилась хвора, свиням їсти не дала, не дояна корова. Свиням їсти не дала, не дояна корова. Що лежиш, моя мила, чого не говориш? Ні, що пізно, мій миленький, додому приходиш. Не видумай, моя мила, я ходив та ходжу, ніхто ж і це не вгодив, я тобі не вгожу. Ніхто ж це не вгодив, я тобі не вгожу. Ну скажи, чого ти хочеш? Чим тобі вгодити? Ну як чого? Щоб горілки ти не пив, табаку не нюхав, чужих жонок не любив, одну мене слухав, чужих жонок не любив, одну мене слухав, одну мене слухав. А куми Так і передайте. буде знова шибка бита. Як задумаєш раз кума накормити? От так і потрібно. Слухайте, дівчата, що я вам скажу? Ну что? Наша Степановна хоче, каб її на руках носили. Ви чули такое? Ну, Где може такое быть? Хіба толькі ў вадзе. Ох, паглядзі, што выдумаў. Але ж я як думаю, для гэтага ж адной хацелкі мала, праўда? Трэба ж яшчэ і пахудаць трошачкі. А для гэтага трэба есці менш, рухацца больш, можа яшчэ і на фітнес які б запісаліся, га? Не, дзяўчаткі, нельга мне худеть. Паглядзіце, усім патрэбна, а ёй Ну. нельга. Што такое? А, такое, тое, што мяне Васіль разлюбіць. Василь? Ён у мяне сапраўдны мужчына. Ён такі бы ўсе. Каб было што смачна з'есці і на чым мякка паспаці. А з тонкім бокам, кажа, толькі воранчык і ўхопіць. А бок жа мой тонкі, а борачкі тонкі, ніхто замуж не бярэ, а воранчык не псуе, ніхто замуж не бярэ, а воранчык не псуе. Мой мужык Дам'янік, яго розум невялік, як была я дзеўка, цяпер маладзічка, як была я дзеўка, цяпер маладзічка. Добра быць за мужам, ды не за п'янічкай, такі-сякі, абы быў, солі хлеба каб купіў, такі-сякі, абы быў, солі хлеба каб купіў. Такі сякі мужчина, за мною дрови лучина. Я за яго завалюсь і нічога не баюсь, я за яго завалюсь і нічога не баюсь. А бок жа мой тонкі, а борачкі тонкі, ніхто замуж не бярэ, а воранчык не псуе, ніхто замуж не бярэ, а воранчык не псуе. Ой, Мікалаеўна, суседачка, гляджу я на табе і думаю. І на мора не ездзіш, Не. і ўсё лета на полі працуеш, а з кожным годам всё маладзееш і прыгажэеш. Мабыць, усе грошы ў райцэнтр да касметолага вывозіш. Степановна, тебе хай не турбують, де я свої гроші трачу. Ой, да твае грошы мяне зусім не турбуюць, у мяне сваіх О. хапае. Але, суседачка, ну раскажы, чым сакрэт? Я таксама ж хачу маладзець і худзець, бы ты. Ага. Зараз расскажу. Ну. Это все от того, что у меня муж хороший. И все. И все. Як у той песне спевается, за хорошим мужиком и жонка молодеет. мужыком жоначка спявае, за харошым мужыком жоначка спявае. Жыта веянае сыпалася з меха. Я жоначка маладая, чаму не ўцеха? Я жоначка маладая, чаму не ўцеха? Жыта веянае трэба падсяваць. А жоначку маладую трэба паважаць. А жоначку маладую трэба паважаць. А ў гародзе расце мак і гарбуз і дынька. Я жоначка маладая, добрая гаспадынька. Я жоночка молодая, добрая хозяйка. 3 дни печи не топила, а в хате жарко. Сама сябе пахвалю, што за масцярыца. Шыла міламу рубашку, выйшла рукавіца. Шыла міламу рубашку, выйшла рукавіца. Сама сябе пахвалю, добра гаспадынька. А ў гародзе ваўкі выюць, а ў хаце пустынька. А ў гародзе ваўкі выюць, а ў хаце пустынька. А ў гародзе на мяжы вырасла пятрушка. Але ж мяне ўсе любяць, бо я весялушка. Але ж цябе ўсе любяць, бо я весялушка. Дзяўчаты, ці чулі пра новую моду? Якую? Нядаўна я вычытала ў часопісе, што зараз, каб пахудзець, не трэба хадзіць у фітнес-залу, не трэба лічыць калорыі, не Як трэба добра. лічыць крокі там некалькі тысяч. 10. Знаеце, што кажуць, трэба рабіць? Што? Працаваць. Нейкі аграфітнес прыдумалі. Не. Гэта зусім не пра мяне. Не. Ну што, набіраем першую пробную групу. Ой, Ёсць жадаючыя? Сцяпанаўна. Нешта ў мяне галава забалела. О, Не-не-не, не глядзі на мяне, Сцяпанаўна, у мяне штосьці спіну цягне. Ой, так. Ой, а ў мяне нешта калена круціць. Мабыць, будзе дождж. Не пойдзем, будзе дождж. Не пойдзем. Я так і думаў. Шкада, канешне. Тады пайду да кума на вячоркі адзін. А чаго гэта адзін? А мы? Так вы ж прыхварэлі. Паглядзі, які хітры. Ага, а хвортая завецца хітрасць ды прытворства. Бо ўсе ведаюць, што гуляць лепей, чым працаваць. Каб вы так на працу беглі, як да кума на вячоркі. Васіль, а мы так і робім. Ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, поле жыта жаті. Ой, я пайду, а жаті не буду. Баліць мая галава, а я нездаровая. Ой, я пайду, а жаті не буду. Баліць мая галава, а я нездаровая. Ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, поле грэчку рваці. Ой, я пайду, а рваці не буду, бо та грэчка чорна, а я не праворна. Ой, я пайду, а рваці не буду, бо та грэчка чорна, а я не праворна. Ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, буракі палоці. Ой, я пайду, а палоць не буду, буракі ў даліне, баліць мяне спіне. Ой, я пайду, а палоць не буду, буракі ў даліне, баліць мяне спіне. Ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, да кума ў госці. Ой, дай Божа, 100 гадоў пражыці, цераз дзень, цераз два да кума хадзіці. Ой, дай Божа, 100 гадоў пражыці, цераз дзень, цераз два да кума хадзіці. Ой, дай Божа, 100 гадоў пражыці, цераз дзень, цераз два да кума хадзіці. Кумачка, мяне сягоння да цябе як магніцікам цягне. І ты некая прыгожая сёння, як ніколі. І танцуеш лепш за ўсіх, і спяваеш. Ой, кум, няўжо то ты сёння мяне заўважыў? Ды я такая шчаслівая. Паслухай, кум, а можа, мы з табой заспяваем у дуэце? А што, давай заспяваем. Давай. Ну ты глядзі, ужо і днём разам ходзяць, і не сорамна ж ім. Зусім сорам згубілі, зусім. Ну, дзяўчаты, давайце ўжо паслухаем, што яны нам заспяваюць. Праўда ўжо? Давайце. По суседству мы живем уже многие годы. Я без жонкі, И я без мужа, и не ведаем беды. Ой, кум, кумачка, мы як голубочки, усе кажуць пра нас, што мы як цветочки. Ой, кум, кумачка, мы як голубочки, усе кажуць пра нас, што мы як цветочки. Як пайду я да кумы, сала чарка на стале. Калі ён на мяне гляне, маё сэрца растае. Ой, кум, Кумачка, мы як голубочки, усе кажуць пра нас, што мы як цветочки. Ой, кум, кумачка, мы як голубочки, усе кажуць пра нас, што мы як цветочки. Для каханої куми подарив я перстеньок. Я за гэта свайго кума цалавала вечарок. Ой, кум, Кумачка, мы як голубочки, усе кажуць пра нас, што мы як цветочки. Ух ты, ух ты! Маладзенькі і прыгожы, як дубочак у леску. Без кумы жыцця не маю, я і дзень не пражыву. Кума, Мой кумок, мы як голубочки, усе кажуць пра нас, што мы як цветочки. Мой кума, мой кума, Ох, мы як голубочки, усе кажуць пра нас, што мы як цветочки. Ух ты, ух ты! Ну, кума, хопіць ужо! Хопіць! Ужо нацалавалася з кумам, я ўсё бачыла. Але лепш раскажы, кумачка, якім клопатам жывеш? Што цябе турбуе? Ой, кумачка, адзін клопат аб дачцы. Нешта сумуе яна ў мяне вельмі, а ў мяне за яе сэрца крывёю абліваецца. Ды на душе маркотна. Ой, ведаю, ведаю. Не Знаеш, як ведаю. гавораць у нас, малыя дзеткі, малы клопаты, як вырастуць, ой. От больш придумайце, за сваімі дочачкамі пра нас, мужыкоў, забыліся. Гуляюць, весяляцца, жывуць на ўсім гатовенькім. Што яшчэ патрэбна? А ты чаго там, возмущаецца ён? Ось, ось. Сядзіць, Ага. памыта, нагатоўлена, прыбрана ўсё. Не, жаліцца ён тут людзям, а? Во, бабы, самі нядаўна былі дзяўчатамі, за сабе так не перажывалі. А як састарыліся. Ты чула, што ён І што сказаў? А ну-ка, кума, трымай, я яго біць зараз буду. Хто застарыўся? А ну, усё, добра. Дзяўчаты, выходзьце, мы яму зараз нашу дзявоцкую заспяваем. Састарыліся мы. Ось, ось. Ой, вёска, два села, восемь девок, один я, ты. Ой, вёска, два села, тут ты девки, тут и я. Як у полі пад арэшчынкай стаяць дзеўкі з качарэшчынкай. Сталі дзевак камары есці, сталі дзеўкі ў траву лезці, а травушка расхінаецца, нідзе дзеўкі не схаваюцца. Ой, вёска, два села, восемь девок, один я, ты. Ой, вёска, два села, тут ты девки, тут и я. Я хотели мяне волки съесть, я не управилась на елку лезть. Ах, спасибо тому Яночку, усади меня на елочку. Ой, вёска, два села, восемь девок, один я, ты. Ой, вёска, два села, тут ты девки, тут и я. Так сяк мне до вечера побыть, а вечером мой миленький прибежит. А ён ко мне на порог, а я яму на талерке пирог, а я яму на коленях посижу. жонкай. Пашанцавала. Чула? Это хто кажа, ён? Ну, ён кажа. А што не так? Каму пашанцавала? Яна ж яго б'е. Я сама бачыла, б'е, лупіць. Да ты што, так такі б'е? Ну, так і б'е. Мужика? Да? Нічога вы не разумееце. Ага. Яна мяне любіць і шкадуе. Ага, пугаю бабоку. Ага. Ну вось адкажы, куды ты зараз ідзеш? Да. Я то ведаю, дзяўчаты, куды ён ідзе. Хай зараз адкажа. Я Ты. Ага. сеять рэдзьку. Ну, ці вы чулі? Зімою па снезе рэдзьку сеяць. Ды ў такую пагоду добры гаспадар нават сабаку на вуліцу не О, выганяе. да, Не да. то што мужика, да яшчэ і любага. Любага. Ага. Сею редьку, сею, сею, рассяваю, я не буду редьку есть и на зиму сховаю. Біла жонка мужика, рукавы закасаўшы, а ён яе перапросіў, ды шапачку зняўшы. А ён яе перапросіў, ды шапачку зняўшы. Дзякуй табе, міла, што ты мяне біла. Куплю табе гарнец мёду ды шкляначку піва. Куплю табе гарнец мёду ды шкляначку піва. Твайго піва не піла і піць і не буду, а як біла я цябе, так і біць і буду. А як біла я цябе, так і біць і буду. Сею редьку, сею, сею, рассяваю, я не буду редьку есть, на зиму сховаю. Я не буду редьку есть, люди кажуць горка, я не буду жаніцца, будзе біць жонка. Я не буду жаніцца, будзе біць жонка. Я не буду жаніцца, будзе біць жонка. Бедны чалавек. Добра, што на базар не завязла ды не Ой, прадала. не кажыце. Ой, чуйце, людзі, а мо й бы і добра было, каб прадала. Мо й бы ў добрыя рукі да каго папаў. А я б яго і купіла. Цябе ж ёсць. Ну так любы, ну, Так ты ж яго бы забіла. не забіла. Ай, цябе шыла на мыла мяняць. На вуліцы грымата, На вуліцы грымата, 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 мата, мата, на вуліцы грымата. Ой, Божа ж мой, жонка мужа прадала, жонка мужа прадала, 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 дала, дала, жонка мужа прадала. 3 копеечки взяла, да й купила три коня. Три коня, три коня, три коня, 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 да й купила три коня. Покликала всех людей, покликала всех людей. Всех людей, всех людей, всех людей, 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 покликала всех людей. Людзі чарку выпілі? Выпілі, гаспадыньку набілі. Ой! Божа ж мой, Набілі, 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 білі, білі, гаспадыньку набілі. На вуліцы грымата, на вуліцы грымата. Грымата. Бабоньки, засумавалі? Бо песня такая. Чаго мы засумавалі? А можа, лепш песню заспяваем? Ну, песню. Цішэй, пра каня? І пра каня, і пра вяселле. Ну, давай, пра каня, не пра каня. Садися, девка, на мяне, нічога не паможа тваё плаканне. Стаіць конік падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Стаіць конік падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Як жа ж магу з табой садзіцца я, калі я татку не дзікавала? Дзякуй табе, родны татка, што жылі з табою, гладка, болей не будзе. Дзякуй табе, родны татка, што жылі з табою, гладка, болей не будзе. Як жа ж магу з табой садзіцца я, калі я мамцы не дзікавала? Дзякуй табе, мамка родна, што жылі з табой лагодна, болей не будзе. Добрыя людзі, слухайце мяне, з гэтаю дзяўчынай шчасця не мяне. Будзе жыць з ёй спраўна, лепей будзе, чым за панам, лепей не будзе. Будзе жыць з ёй спраўна, лепей будзе, чым за панам, лепей не будзе. Стаіць конік падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Стаіць конік падкаваны, пад ганачак падагнаны, садзіся хутчэй. Гей! Дзяўчаты, закіпелі мужчыны, здаліся, селі на каня. Мабыць, пара і разыходзіся. Але ўсім нагадваю, што рэпетыцыя нашага ансамбля праходзіць сярэду і пятніцу а 19 гадзіне. Людочкі, хто слухаў, не забывайцеся. Завемся мы народны ансамбль народнай песні «Ярыца». А мы вам гаворым, хай усё у вас будзе добра, хай будзе мір ва ўсім міры. А мы гаворым, Бывайце здаровы, жывіце багата!